Мне падаецца, што зараз я бы хацела, каб Беларусі адбыліся змены, пасля которых я вяртаюся. Ёсць вельмі шмат добрых прыкладаў, калі людзі выходзілі вельмі адважна, смела, падрабязна пра ўсё распавядалі, і я магу толькі захапляцца гэтымі людзьмі. І на ўласным досведзе магу сказаць, што гэта дапамагала змяняць стаўленне да нас у калоніі. І я ўпэўнена, што самі людзі, якія прымалі рашэнне пра мадэль паводзінаў з намі, таксама ў нейкі момант гатовы будуць прызнаць, што, можа быць, штосьці было не так. Сёння ў нас у студыі беларускай службы польскага радыё Наста Лойка, праваабаронца, былая палітзняволеная, якая правяла за кратамі больш за 3,5 гады. Прывітанне, Наста. Добрый дзень. Наста, я хочу пачаць з такой прыемнай навіны. Мы ўсе ведаем, што абменам вызвалілі Анджэя Пачобута. Што ты пра гэта думаеш, што ты можаш сказаць? Ці думаеш ты, што ён вернецца ў Беларусь? І што б ты яму параіла? Для мяне гэта была неверагодная радасць чытаць навіны, бачыць першыя здымкі, сёння бачыць здымкі яго жонкай. Гэта вельмі грэе, вельмі радуе, і я вельмі спадзяюся, што это добры сігнал і што зараз актывізуюцца працэсы перамоўны, што больш людзей будзе выходзіць, і гэта моя адна з асноўных мараў на сённяшні дзень. І я, канешне, не ведаю, што ён вырашыць. Хачу прызнацца, што я сама шмат у чым арыентавалася на справу Андрэя Пачобута, калі ён быў за кратамі. Яго судзілі трошкі раней за мяне, але па такім жа артыкуле, як і мяне, і я разумела, што вось калі яму далі 8 гадоў, значыць, мне дадуць трошкі менш, я ж не настолькі крутая, як ён. Вось так і атрымалася, што мне далі 7 гадоў, і я выйшла трошкі раней за яго, і да нас увесь час калонію даходзілі вельмі цёплыя рэчы звязаны з ім, што ён сапраўды прынцыпова не хоча з'язджаць, пра тое, што ён вельмі выступае за вызваленне жанчын, палітзняволеных. Я не ведаю, што з гэтага да канца праўда, але вось нейкія асобныя такія чуткі до нас даходзілі, і гэта нас неверагодна грэла і падтрымлівала, і вельмі радая, што і я на волі, і ён на волі, і спадзяемся, што будуць вызвалены іншыя. А наконт фармату вяртання ці штосьці рабіць, я думаю, што людзі тут вырашаюць самі, і вельмі цяжка прадказваць, што будзе адбывацца далей. Каб у цябе была магчымасць вярнуцца зараз, ну, як паабяцалі учора Анджэю, да, што ён можа вярнуцца, калі захоча, вось калі б было дадзенае табе такое абяцанне, што б ты рабіла? У мяне ёсць два адказы на гэтае пытанне, трошкі супярэчлівыя паміж сабой. З аднаго боку, канешне, я бы вельмі хацела павернуцца ў Беларусь, мець магчымасць быць побач сваімі роднымі, па любімых гарадах сваіх ездзіць, штосьці рабіць менавіта там непасрэдна на месцы. А з іншага боку, я разумею, наколькі гэта небяспечна, наколькі гэта трывожны фон. Вельмі захапляюся людзьмі, якія ўсё яшчэ застаюцца там. Гэта вельмі адважныя людзі. Я увесь час ім гэта паўтараю і захапляюся імі. Але я не ўпэўнена, што зараз я гатова гэта рабіць. То бок мне падаецца, што зараз я бы хацела, каб Беларусі адбыліся змены, пасля которых я вяртаюся. Напрыклад, каб Беларусі было адменена смяротнае пакаранне, каб Беларусі там не ведаю, прыкрылі цэнтр правапарушэнняў, і накрэслена нам не трэба было пагрозы такой чакаць, што нас затрымаюць туды зноў змесцяць, да? Каб огляд адміністратыўны арышт, магчыма, адмянілі, каб не было адвольных затрыманняў. То бок у мяне вялікі спіс патрабаванняў да таго, каб адбылося, і потым я б ужо больш адчувала сваю бяспеку, і тады, канешне, я падумала пра вяртанне. Зараз я спрабую жыць тут і зараз з тымі магчымасцямі, які ёсць, і думаць, дзе я магу быць больш карыснай. Таму на сённяшні дзень я не гатовая павернуцца, нават калі мне дадуць пашпарт, на жаль, яшчэ. Настя, ты назвала сваё зняволенне своеасаблівым уключаным маніторынгам. Раскажы, калі ласка, пра свае асноўныя назіранні. Ну, я спрабую сыходзіць з такой пазіцыі ахвяры, і якраз мне бы не хацелася, каб меня ўспрымалі выключна як там былую палізняволеную, а больш хачу падкрэсліць нейкі свой прафесійны статус. Сапраўды шмат гадоў займалася праваабарончай дзейнасцю, шмат што ведала пра месцы зняволення, але шмат што не хацелася, канешне, але давялося пабачыць на ўласныя вочы, і я спрабавала скарыстаць гэта з максімальнай карысцю. Напрыклад, я глядзела не толькі на палітычна матываваныя справы. Я разумела, што за гэтым шмат сочыць, пра гэта шмат кажуць, а мяне цікавілі рэчы трошкі іншыя. Там, напрыклад, я прачытала вельмі шмат прысудаў па гвалтоўных злачынствах, так званых, за цяжкія цялесныя пашкоджанні і за нейкія прыклады забойстваў. І мяне вельмі здзівіла, што за адны і тыя ж дзеянні вельмі розная кваліфікацыя.
І калі глыбіней стала разбірацца, там ёсць нейкія не вельмі добра рэгуляваныя рэчы на ўзроўні пастановы пленума Верховнага суду, на ўзроўні практыкі. І вось мне вельмі хацелася б з гэтым штосьці парабіць. А з такіх самых вялікіх тэмаў, які мяне зараз цікавіць, гэта турэмная рэформа, безумоўна, таму што яна як мінімум неэфектыўная. У нас вельмі вялікі адсотак рэцыдываў, 40, гэта сапраўды вельмі шмат, і нам ёсць да чаго імкнуцца, і хацелася б гэта памяншаць. Плюс сама сістэма вельмі негуманная, і неэфектыўная, і негуманная, два ў адным, таму хацелася б штосьці зрабіць. І зараз мне вельмі цікавіць тэма людзей з залежнасцямі. У Беларусі амаль 200 тысяч людзей у розных статусах, яны альбо стаяць на ўліку ў дыспансерах, як людзі з алказалежнасцю, альбо абавязаныя асобы, і гэта адна з самых неабароненых груп у краіне, таму што іх бясконца адвольна затрымліваюць, трымаюць вельмі кепскіх умовах, і замест нейкай медычнай рэабілітацыі яны праходзяць праз вялікую рэпрэсіўную сістэму, якая дарагая для дзяржавы і абсалютна неэфектыўная. Дзеці астаюцца без бацькоў, то бок апека не дапамагае ім лікавацца, наадварот, іх максімальна забірае дзяцей. Вось вялізны шэраг праблемаў звязаны з гэтым, это тое, што мне зараз цікава. Скажы, калі ласка, ці будзеш ты дэталёва вывучаць сістэму Польшы ў іншых краінах Еўропы, каб пасля скарыстацца гэтым досведам? Так, безумоўна, я пачала трошкі гэта рабіць яшчэ да свайго затрымання, то бок тэма турэмнай рэформы для мяне не новая. Я шмат чытала артыкул, напрыклад, ёсць цудоўная міжнародная арганізацыя International Penalty Reform, якія выступаюць за турэмнае рэфармаванне па ўсім свеце. Я ведаю трошкі пра скандынаўскія рэформы, бачыла сама некаторыя турмы ў Стакгольме, бачыла і іншыя прыклады турмаў. І, канешне, мне хочацца далей даследаваць гэтую тэму. Я бы вельмі хацела пазнаёміцца з... Зараз в Нідерландах, напрыклад, зачыняюць турмы. У іх няма ўжо патрэбы. У іх там была праграма нулявой толерантнасці да злачынстваў, і вось цікава, да чаго яна прыводзіць. І хацелася б, канешне, больш павывучаць, але, на жаль, зараз я не вызнаю з тэрыторыі Польшы, і працяглы час, напэўна, вымушана буду знаходзіцца тут, але я хачу даведацца і польскі досвед таксама. І я спадзяюся на дапамогу іншых людзей з іншых краінаў, таму, безумоўна, шукаць нейкія станоўчыя практыкі, разумець, што з гэтага падыходзіць да Беларусі, гэта адна з частак турэмнай рэформы, якую я ўяўляю, і я вельмі хачу ўцягваць у гэта акадэмічную супольнасць па вывучэнні і ў абмеркаванні, валантэрскія нейкія рухі, каб яны дапамагалі шукаць гэтую інфармацыю і адаптоўваць яе для Беларусі. Таму, канешне, гэта адна з маіх задач бліжэйшых. Ну так, наша сістэма, хаця, мне здаецца, пачаць трэба ўсё ж такі, у прынцыпе, з рэфармавання сістэмы ўлады, а пасля ўжо судовая рэформа і ўсё астатняе. Спадзяюся, што ўсё ж такі мы гэтага дачакаемся. Не буду арыгінальнай і спытаю, прыкладна тое, што ты ўжо адказвала калегам з іншых медыа. Я ведаю, і ўсе мы ведаем, што цябе катавалі электрашокерам, холадам, але ты не хочаш пра гэта расказваць. Чаму? Гэта траўматычна ці нейкая іншая прычына? Траўматычна таксама. Я, з профільнымі спецыялісткамі гэта планую таксама абмяркоўваць, але больш пра тое, што я ўжо казала, што не хачу сыходзіць пазіцыі ахвяры, я хачу, каб больш мяне ўспрымалі ў прафесійнай якасці, і гэты досвед мне пакуль лепш прытрымаць пры сабе, як мінімум. Я не лічу, што зараз гэта будзе вельмі эфектыўна да таго ж. Ёсць вельмі шмат добрых прыкладаў, калі людзі выходзілі і вельмі адважна, смела, падрабязна пра ўсё распавядалі, і я магу толькі захапляцца гэтымі людзьмі. І на ўласным досведзе магу сказаць, што гэта дапамагала змяняць стаўленне да нас у калоніі. Я разумею, што момант, калі туды там патрапіла, напрыклад, Тоня Канавалава, момант, калі я тут вызвалялася, гэта розны від камунікацыі з намі. І гэта адбылося, у тым ліку, дзякуючы апублічванню тых парушэнняў, якія былі ўсё гэтай сістэме, і гэта варта агучваць. Але зараз такая стадыя, калі мне падаецца, ўжо збольшага ўсё агучана, і я бачу трошкі іншую сваю ролю і задачу. І хутчэй хачу падсвяціць тое, што атрымлівалася кропкі роста, падтрымаць гэтыя кропкі роста, і рабіць так, каб сістэма патрошку мянялася да больш гуманных практык. Я веру, што яны могуць гэта рабіць, і я ўпэўнена, што да гэтага ёсць пэўны запыт ужо. На самай справе не ведаюць, і міжнародная супольнасць, яна перыядычна забывае, што адбываецца ў Беларусі. Таму, на мой погляд, гэта якраз вельмі важна казаць, што ёсць і што адбываецца ў Беларусі, у тым ліку не толькі з палітзняволенымі, з усімі зняволенымі, бо вось гэта прыніжэнне чалавечай годнасці, гэта проста асноўная функцыя ўсей гэтай сістэмы. Я вось таксама прачытала, што ты казала, што хочаш спыніць так званую спіраль канфлікту.
Патлумач, калі ласачка. Ну, сапраўды я адчувала вельмі моцна, таму што шмат рэчаў, якія са мной адбываліся, мне падаваліся зусім несправядлівымі. Я спрабавала шукаць гэтаму некае тлумачэнне. Часам гэта было вельмі складана, бо проста сказаць, што там людзі мяне не разумеюць, і таму са мной так абыходзяцца, мне было недастаткова. І таму, калі я прааналізавала, мне быў час падумаць, прааналізавала все, што адбывалася, в якой форме там са мной кантактавалі тыя ж супрацоўнікі Губазіка, мне падалося, што да, ёсць некая зацикленасць, і мне бы хацелось просто яе спыніць. Я адчуваю сябе в этом сілы, і я вот зараз таму кажу, стоп, я не хочу больш агучваць там з вашего боку. Ёсць іншыя людзі, якія гатовы агучваць, я вельмі ім за гэта ўдзячна, але моя роля, мой вобраз я бачу зусім у іншым, і таму я хочу агучваць і казаць пра іншыя рэчы. Прабач, яшчэ працытую. І гатовы дараваць і разабрацца, паспрабаваць з імі паразмаўляць і разабрацца, якія былі прэтэнзіі, што было не так. Хочу гэта спыніць і разабрацца. Патлумач, калі ласачка. Ну, якраз ідэя в тым, што ёсць пэўнае непаразуменне, так? Гэта якраз задача не кароткатэрміновая, да? Это хутчэй тое, што адкладзеная задача, таму што, канешне, зараз ніякага кантакту ў нас быць не можа, ніякай камунікацыі, ніякіх там адцэнак ні рэфлексійных, ні прававых, ні псіхалагічных мы не можам зрабіць, так? Але рана ці позна, я думаю, што нейкія працэсы адбываюцца. Калі мяне судзілі, у мяне было вельмі кароткае апошняе слова ў судзе. Оно было про тое, што я ведаю, што Осіпа Мандельштама 2 разы судзілі ў савецкія часы і потым 2 разы рэабілітавалі. І я веру, што мяне аднойчы рэабілітуюць, і была не ўпэўнена наконт суддзяў, напрыклад, на той момант. І я вельмі хачу распачаць гэтыя працэсы рэабілітацыі праз некаторы час улучшэння да сябе, і тады праз некаторы час я думаю, што будзе значна больш зразумела, што з намі рабілі не так. І я ўпэўнена, што самі людзі, якія прымалі рашэнне пра мадэль паводзінаў з намі, таксама ў нейкі момант гатовы будуць прызнаць, што, можа быць, штосьці было не так. Я, магчыма, занадта наіўная, магчыма, я зашмат хачу, але гэта вось пра нейкія высновы, да, таго, што адбываецца, нейкія гістарычныя рэфлексіі, можам гэта так назваць, нават не юрыдычна і псіхалагічна, нават в такім кантэксце. Але гэта пытанне не зараз, гэта пытанне трошкі пазней, таму што я бачыла розныя цыклы таго, што адбывалася ў Беларусі, і я ўпэўнена, што да гэтага мы аднойчы таксама дойдзем. Зноў жа, да, наколькі я зразумела тое, што ты казала, што, ну, у маім разуменні, што ёсць нейкія чырвоныя рысы, якія б, калі ты не пераходзіла, то дазволілі б табе працаваць у Беларусі. Ты сапраўды гэта верыш? Гэта цытаты, хутчэй з людзей, якія мне гэта казалі. То бок мне прямым тэкстам казалі, што калі б ты дапамагала сваім мігрантам бездомным, мы б цябе не краналі. Верую я ім да канца ці не верую, это, конечно, іншае пытанне, но вось так гучала ў мой бок. Ну, прабач, для мяне гэта ўсё роўна, што згвалтаванай жанчыне кажуць, ну вось калі б у цябе спадніца была на 10 сантыметраў даўжэй, то мы б цябе не чапалі. А так, ну прабач, да, вось ты сама вінаватая. Таму, ну, гэта трошкі вось з гэтага магчыма, ну, хаця я дакладна ў гэта не веру, асабліва, што тычыцца Губазіка. Можна, канешне, размаўляць пра супрацоўнікаў РАУС, пра следчы камітэт, там сапраўды розныя людзі, і я б сказала, там 50 на 50. 50 тыя, хто ўсё гэта падтрымлівае і з задавальненнем робіць сваю працу, а 50% тых, хто з задавальненнем рабіў бы сваю асноўную, да, працу, для якой яны, в прынцыпе, ішлі туды працаваць. Вось. А што тычыцца супрацоўнікаў Губазіка, то, прабач, яны ніколі па законе не жылі. Таму спадзявацца, што яны раптам будуць выконваць закон, што яны будуць саблюдаць нейкія правілы, межы, ну, сапраўды гэта вельмі наіўна. Я, па-першае, гатова да наіўнага вобраза, можна мне ў гэтым папракаць, і са мной можна не пагаджацца. Я шмат ужо, на жаль, ведаю пра супрацоўнікаў Губазіка, і шмат каго бачыла, і шмат магла бы пра іх распавядаць, але я не хачу зараз гэта рабіць, але я прапаноўваю паглядзець з таго пункту гледжання, што некаторыя ключавыя асобы гэтага органа на сённяшні дзень яны хутка сыдуць на пенсію, як мінімум. Там, ну, это аб'ектыўны факт. З іншага боку, пытанне існавання Губазіка шмат гадоў ужо вострае, некалькі разоў ужо былі спробы ўвогуле прыкрыць гэты орган, і, магчыма, праз некаторы час яго проста не будзе існаваць. І это будзе таксама, ну, форма вырашэння нейкага канфлікту з грамадствам, да, і не самае горшае, магчыма. Таму мы не ведаем, што будзе адбывацца далей, і я пакуль наіўна хачу верыць, што ўсё магчыма, і нейкія больш падрабязныя свае назіранні, можа быць, пазней гатова буду агучыць, але не зараз.
Наколькі я зразумела, ты верыш у чарговую лібералізацыю, у тое, што вось дыялог з рэжымам нешта зменіць у Беларусі, прычым не нешта, да, а менавіта прывядзе да лібералізацыі, што ну, як бы фактычна, да, перагарнуць старонку, зняць санкцыі. Ну, для мяне гэта таксама вельмі дзіўна, бо менавіта санкцыі дазволілі выйсці ўсім людзям і тым ліку і табе на свабоду, іначай бы сидзелі і невядома яшчэ колькі. Гэта першае. І менавіта санкцыі ў прынцыпе прымушаюць зараз улады шукаць нейкіх варыянтаў перамоваў, чтобы працягнуць сваё існаванне. Таму мне цікава, вось што табе дае падставы меркаваць, што будзе лібералізацыя, менавіта аб'ектыўна, не суб'ектыўна, першае. І другое, ты гатовы перагарнуць гэтую старонку? Это два зусім розных пытання. Зараз, напэўна, паспрабую адказаць. Я хочу акцэнтаваць увагу на той, што я не адношу себя да паліталагічнай супольнасці. Я не чалавек, который экспертна разбіраецца ў нюансах і можа там добра апісваць. Але, прабач, але ты чалавек, які мае вагу ў грамадстве, да якога прыслухоўваюцца, таму гэта таксама вельмі важна. Калі мы займаемся праваабарончай дзейнасцю Беларусі, не толькі ў Беларусі, безумоўна, мы мусім трошкі разбірацца в сітуацыі, у тым ліку паліталагічнай, разумець нейкія цэнтры прыняцця рашэнняў, на што можна паўплываць, але наш прафесійны абавязак гэта звяртаць увагу на сітуацыю з правамі чалавека і думаць, што з гэтым рабіць. І стратэгіі могуць быць зусім розныя. Ёсць розныя інструменты на міжнародным узроўні, як з гэтым працаваць, на нацыянальным узроўні. Это вялізны спектр. Да? Тое, што все кажуць столькі на ўзроўні там санкцыі, перамовы і штосьці яшчэ, для мяне гэта трошкі ўзровень іншы, не мой, в который мне не вельмі цікава ісці, і я бачу яшчэ шмат іншага, чаго можна рабіць. Таму я просто максімальна устрымліваюся, я гляжу на гэта як на дадзенасць. Санкцыі былі як дадзенасць, там пра санкцыі мяне вызвалілі у тым ліку, так это як дадзенасць. Праз тое, што мяне пасадзілі, санкцыі уводзілі таксама гэта як частка дадзеных. Это тое, на што я непасрэдна не ўплывала, паўплываць не магу і, напэўна, ў гэтую частку сыходзіць не хачу. Я бачу сваю ролю, задачу зусім у іншым. Да? І таму все гэтыя размовы это выключна так магу выказаць нейкае сваё прыблізнае меркаванне, але я не экспертка тут. І хачу вось гэта падкрэсліць, што па пытаннях прав чалавека давайте там я магу прэтэндаваць на нейкую экспертнасць. Па пытанню паліталагічных, лібералізацыйных у тым ліку, это просто маё меркаванне. Маё меркаванне, што грамадства, што там унутры нейкія палітычныя эліты Беларусі да гэтага саспелі. Па эканамічных прычынах, там, па прычынах нейкай стомы, магчыма, па нейкім запыце ўнутры грамадства. І гэта бы даўно ўжо адбылося, каб не было некалькі спыняючых фактараў. Я разумею, што ёсць моцна спыняючыя фактары ў выглядзе там Расіі, которая не хоча гэтага, і ўнутры, хутчэй за ўсё, там Міністэрства ўнутраных спраў таксама іх задавальняе статус-кво той сітуацыі, якая адбываецца зараз. Гэта маё прыблізнае меркаванне, уяўленне, але гэта ніяк не прэтэндуе на экспертнасць, і я ніяк не хачу зараз кагосьці да чагосьці заклікаць, просто разумею са свайго досведу праваабарончага, калі я займалася ў свой час пытаннем вызвалення палізняволеных, што моманты дыялогаў это тое, што давала добры вынік. Это вось адзіна маё назіранне з майго досведу. І я пра гэта магу казаць, што мне падаецца, што калі б там больш актыўны еўрапейскі бок падключыўся, не толькі амерыканскі да гэтых перамоваў, там з канкрэтнымі прапановамі, то магчыма, там мае дарагія людзі пахутчэй бы апынуліся на свабодзе і рэпрэсіі бы спыніліся ў Беларусі і маглі бы абмяркоўваць нейкія больш структурныя змены. Гэта гіпотэза. Просто маё персанальнае меркаванне, да? І я не хачу, каб это ўспрымалася як штосьці сапраўды, да чаго я там заклікаю, лічу адзіным слушным. Не, гэта просто мае думкі. Добра, як, да? Пра што тады перамовы? Вось што ты бачыш у гэтым? Мне не зразумела, сапраўды, я таму і спрабую высветліць, якія перамовы, пра што трэба размаўляць і што ў выніку. Все цудоўна ведаюць, чамусьці амерыканскі бок ведаў, пра што размаўляць. Еўрапейскі бок таксама ведаў, пра што размаўляць, калі дамаўляліся пра вызваленне Андрэя Пачобута. Да прыклада, да? Мне падаецца, это нескладанае пытанне. Все зацікаўлены в развіцці эканамічных сувязяў. Все зацікаўлены ў зняцці санкцый. Да? Просто для этого патрэбны зараз нейкія нагоды, нейкая пляцоўка і там, можа быць, трошкі больш праактыўная ініцыятыва з боку беларускага. А в астатнім, мне падаецца, все і так разумеюць. Для мяне гэта такое агульнае пытанне.
Бачыш, для мяне гэта вось зараз гучыць як своеасаблівая праява сіндрома стакгольмскага, сапраўды. Бо атрымліваецца, што ты зараз хацела бы, каб тыя людзі, якія несправядліва пасадзілі цябе за краты, якія зараз катуюць тысячы людзей фактычна, да, і кожны дзень садзяць кагосьці за кратамі, мелі магчымасць набіваць па новай свае кішэні, мелі магчымасць падарожнічаць, дзе яны хочуць, і мелі магчымасць, ну, жыць, як яны жылі далей. Вось для мяне гэта гучыць так. Ну, для мяне гучыць так, што яны смогуць гэта рабіць, падарожнічаць, набіваць кішэні астатнія, толькі калі яны не будуць адвольна затрымліваць і збіваць людзей. Глядзіце, мой перавыбарчы інтарэс в чым? Каб вызвалілі зараз усіх палітвязняў. Мой перавыбарчы інтарэс в тым, каб не было катаванняў. Усіх якіх вось зараз, да, ёсць, ці тых, якіх яшчэ кожны дзень садзяць. Тым, каб спыніліся новыя затрымання. Вызваленне палітвязняў, спынення новых затрыманняў, ну, вось гэтага рэпрэсіўнага трэку, для мяне гэта адно. Да, гэта я не падзяляю асобна. То бок мне не трэба дайце чалавека 1, 2, 3. Не, я как бы прашу, каб не было новых палітвязняў, вызвалілі тых, хто ёсць. Для мяне это все адзінае патрабаванне адным пакетам, і наколькі я разумею з амерыканскага боку, таксама зараз і гучыць прыблізна так, да, метада, которые яны ідуць. Але ну, зноў жа, іх пакета санкцый можа не хапіць на все гэтыя патрабаванні, ёсць пакеты санкцый іншыя. Это просто інструменты. Как мы да этого прыйдзем? В які момант мы да гэтага прыйдзем? Як будзе выглядаць? І вось гэта другое пытанне пра перагарную старонку. Ну, гэта для мяне, ну, пытанне, мы зараз сыходзім в плоскасць палітычнай, псіхалагічнай. Вы спрабуеце ставіць мне дыягназ, там я спрабую нібыта апраўдвацца, а гэта не прафесійная размова. Я магу казаць, вот простая справа чалавека. Я паняла, што яны могуць не затрымліваць адвольна, не пладзіць палітвязняў і не збіваць людзей. Яны могуць гэта рабіць. Яны это паказалі, перыядычна ў іх такія перыяды здараліся. І проста трэба стварыць нагоды таго, каб так было. Да? Для гэтага трэба палітычнае рашэнне, у тым ліку зверху, якое забароніць так рабіць. Добра. Допустим, зараз спыняюцца рэпрэсіі, выпускаюць усіх палітвязняў, нават дазваляюць вярнуцца тым, хто выехаў, хто пад крыміналкай і ўсё астатняе. Да? Дапускаем такі варыянт. І ты лічыш гэта нармальна? Я лічу ненармальна жыць в траўме ахвяры ўвесь час, насіць на кагосьці злосць і штосьці. Ёсць, ну, сапраўды, хацелася бы некай справядлівасці. Ты верыш у тое, што больш пасля гэтага, да, ніколі не пачнецца зноў гэты перыяд? Ніколі зноў не будуць сажаць людзей за краты? Вось я так не кажу. Просто, давайте пригадаем трошки, што адбывалася раней. Мы памятаем, не веду, гвалтоўны разгон плошчы 2006 года, так? Мы памятаем гвалтоўныя разгоны, шмат такія, там, 19 снежня 2010 года, 25 2017 года. Сапраўды ўжывалі гвалт. Людзей сапраўды былі людзі, якія прымалі гэта рашэнне, там з'яўляліся ў нейкі момант палітвязні, якія доўга сядзелі, якіх таксама катавалі, якія праходзілі праз вельмі цяжкія выпрабаванні. Чаму мы не кажам, вот зараз на момант 2026 года мы што, забылі пра тых катаў і пра то, што адбывалася, ці не? Адбылося штосьці з імі ці не? Чаму мы кажам толькі пра 20... Ну, не адбылося толькі таму, што захаваўся рэжым. Гэта не тое самае. Не, вы падводзіце пра тое, што все пытанні в рэжыме. Я веру, што ёсць сістэмная праблема, в якім она падвязана, можа быць, нейкім чынам з адным чалавекам, але не выключна. Это сістэмная праблема. Это не адзін чалавек уласнымі рукамі все робіць. Да? Это цэлая сістэма так працуе. І таму, нават калі мы заменім аднаго чалавека зверху, у маім разуменні не памяняецца прынцыпова нічога. Сістэмныя змены павінны быць больш устойлівы. Это тое, да чаго мы заўжды, грамадзянская супольнасць, прыходзілі. Што там, умоўна, падпісаць, ратыфікаваць Орхускую канвенцыю і выконваць, это устойлівае рашэнне, якое шмат гадоў працавала для Беларусі пытанне экалагічных правоў. Да, там не ідэальна, з нейкімі нюансамі, але ў цэлым працавала. Тое ж самае тут. Там, калі Беларусь вводзіць свет Европы, адменіць смертнае пакаранне, калі мы зможам звяртацца ў Еўрапейскі суд па правах чалавека, у нас нейкі момант турмы стануць такія, як в Расіі, як мінімум, а калі мы актывізуемся, то стануць яшчэ лепш і гуманней. Ну, які ў Расіі мы бачым па ўкраінскіх палонных. Да? Таму, ну, такое сабе. Но я вам хочу сказаць, што абсолютно все дзяўчыны в гомельскай калоніі нумер 4 з задавальненнем бы паехалі адбываць пакаранне в Расію. Потому что тыя, хто прыязджаюць да нас з Расіі, распавядаюць, как там безлімітныя перадачы, амаль безлімітныя спатканні, безлімітныя тэлефанаванні не толькі блізкім родным, там ужо не кажучы пра цэнзуру, магчымасць там нармальных таварак, магчымасць нармальнай працы, магчымасць нармальнай вопраткі. І мы гэта все слухаем. Гэта калі ты не палітычны. Не.
Няма ніякай розніцы. Ну, я бы не... Да, магчыма, там іншае стаўленне нейкай сістэмнай. Зараз Расія кепскі прыклад, таму што она выйшла з Савету Еўропы, няма тых правых механізмаў, але там, да прыкладу, я паглядзела вось ролік пра турму в Украіне, як сядзяць асуджаныя за дзяржаўныя злачынствы там в Украіне па умовах. І это настолькі непараўнальна з беларускай жаночай калоніяй. Бо зноў жа мы вяртаемся да рэжыму, які там кіруе. І пытанне не в рэжыме, а пытанне в прававой прасторы, якая створаная. А хто яе фармуе? Правая прастора не залежыць ад палітычных механізмаў проста. Якраз правая прастора, чым яна аўтаномнее ад палітычных рашэнняў, тым яна ўстойлівее. Это якраз паказвае прыклад шмат такіх там еўрапейскіх краінаў, дзе правы прыходзяць да ўлады, а пры этом людзі захоўвалі грамадзянскія правы. Гэта якраз не ў правых і левых, а справа ў дэмакратыі, да, ці дыктатуры. І спадзявацца на тое, што любы з дыктатараў раптам захоча стварыць гуманную сістэму, ну, зноў жа, да, мы зноў вяртаемся да таго, што гэта, ну, трошкі наіўна, бо ну, не бывае, і не было яшчэ ніколі такога, і спадзявацца на тое, што такое будзе ўпершыню Беларусі, ну, так сабе. Я пра гэта не кажу. Я не кажу, што вот беларускі ўрад стане самым гуманным і будзе выконваць все правы чалавека. Я не хочу ацэньваць з такой тэндэнцыі і казаць, што дыктатура там павінна быць гуманнай чалавечай. Я пра гэта не кажу. Я кажу толькі пра тое, што як праваабаронца магу ацэньваць тэндэнцыі звязаныя з правамі чалавека і палепшаць ужо тут і зараз, а не чакаць, калі настане жа гэты момант і калі ўсё нарэшце ляснецца, а зараз няхай все там гніюць. Я не магу сабе так дазволіць з маральнага пункту гледжання. Я ведаю праблемы з правамі чалавека ў Беларусі зараз, я буду штосьці з імі рабіць і не чакаць моманта X. Просто таму, што я не гатовая дачакацца і, магчыма, он будзе вельмі не хутка. Таму я, вот, магчыма, вельмі наіўная, можа быць, і зашмат веру, можа быць, таму актыўна всех пераконваю магчымасці лібералізацыі нейкіх рэчаў, просто таму, што я не гатова сядзець, склаўшы рукі. Я хочу штосьці рабіць, пытанне правоў чалавека, а не в пытанне аднаго канкрэтнага дыктатара, можа быць, які зараз шмат каго не задавальняе. Не аднаго дыктатара, а сам сістэма, якую стварыў і якая яго падтрымлівае. Больш за тое, каб у 96-м годзе Еўропа не пайшла на супрацоўніцтва, то мы б, магчыма, і не мелі бы такой сістэмы. І пасля другі раз у 2006-м і 2010-м, то бок гэта якраз пытанне таго, наколькі паслядоўнымі былі бы еўрапейскія палітыкі. Бо калі мы зараз вернемся да таго, нават да умоўнай лібералізацыі, гэта значыць, што мы зноў закансервуем сістэму. І гэта значыць, што нашы дзеці зноў будуць вось тут сядзець у студыі і расказваць пра свой турэмны досвед ці яшчэ пра штосьці. Вось у чым праблема. Праблема ж не ў тым, што адзін чалавек, а праблема ў чалавеку і створаная ім сістэма. І без змены улады немагчыма змена сістэмы. Ніякой. Вы прапановваеце, каб я замест абароны правоў чалавека заняла змену улады? Не, я не прапановваю. Я прапановваю тое, што, магчыма, не трэба, ну, не тое, што... Я зноў жа вярнуся да таго, што ты чалавек, да якога прыслухоўваюцца. І вельмі важна кантраляваць, што ідзе у людзі, умоўна кажучы, да, і што ідзе далей, бо ты ўсё ж такі, да, ты будзеш сустракацца з кімсьці яшчэ, і вось гэты трэк «давайце перамаўляцца», «давайце здымаць санкцыі», на самай справе ён вельмі шкодны менавіта для Беларусі агулам. Тое, што да, можна там кропкава выпускаць людзей, гэта класна, але толькі дацісканне, сапраўды дацісканне дазволіць змяніць тэндэнцыю. Прымусіць ці змяніць уладу, магчыма, там нейкім унутраным пераваротам, яшчэ нечым, прымусіць змяніць сістэму, ў прынцыпе, ўсю, вось эту гвалтоўную, і сапраўды тады дамаўляцца і рабіць нейкія крокі вось наперад, магчыма, там маленечкай дэмакратызацыі, лібералізацыі ўсяго астатняга. Я менавіта пра гэта. Я пра тое, што на самай справе вельмі шкодна замяняць вось гэтае паняцце, бо ну, людзі ж не будуць у нюансы ўдавацца. Ну, я была бы вельмі радая, каб мне не задавалі пытанні ні пра санкцыі, ні пра перамовы, а чамусьці медыя прыходзяць і здаюць да мяне гэтае пытанне. Я бы задавальненнем на іх увогуле не адказвала і задавальненнем казала толькі пра мою прафесійную сферу, звязаную з правамі чалавека. І мне вельмі шкада,
што меня вымушаюць. Праўда, вось там адно медыа меня просто вымусіла на эту тэму выказацца, вакол чаго зараз да мяне, магчыма, прыходзяць нейкія такія прэтэнзіі. Але я Это не прэтэнзіі, так, не, але сапраўды у меня есть вельмі свае грунтоўныя праваабарончыя прынцыпы і падыходы. Я разумею, што большасць людзей іх не разумее, не падзяляе, не гатовы прымаць. Это нармальна. Я заклікаю тых, хто гатовы, каму цікавы там прынцыпы роўнасці, свабоды, справядлівасці, чалавечай годнасці, далучацца там рознай якасці в супрацы да мяне з тымі праблемамі, якімі справім чалавека зараз. Вот это тое, што я магу публічна дакладна казаць. Все астатняе я нікога не заклікаю, просто тэарэтычна разважаю, што мне падаецца з майго досведу, што вот, напрыклад, перамовы бы далі лепшы эфекты хутчэй, што нейкія змены адбылася бы хутчэй, што было б добра, каб было гэта. Я магу разважаць толькі в такім ключе. В астатнім как бы я не буду прынцыпова заклікаць да нейкіх дзеянняў штосьці рабіць. У меня свая сфера дзейнасці, свае цікавасці, свае прынцыпы, і я буду працаваць з імі, і, на жаль, не буду звяртаць увагу на такую грунтоўную крытыку асобных некаторых маіх словаў, да которых мяне вымусілі да таго ж. Ну, вось менавіта для гэтага я і задавала гэтае пытанне, бо мне важна было разабрацца, і важна было, каб гэта прагучала, што, ну, як бы, бо людзі ж, да, па-свойму, кожны чытае і глядзіць і слухае па-свойму, і важна было зразумець, што ты мела на ўвазе. Хаця, канешне, вось пытанне спадзяванняў на тое, што яны могуць змяніцца, ну так, для мяне гэта, ну, такое, зноў ж, да, крыху не пра сённяшні стан. Хаця веру. згодная, да, я згодная, што там розныя людзі, і я сама бачыла розных, і у мяне няма прэтэнзій шмат да каго з тых, хто як бы мяне затрымліваў і закратоўваў, але гэта, мне здаецца, зусім іншае, і, магчыма, праз пэўны час мы яшчэ пра гэта паразмаўляем. А сёння дзякуй табе вялікі за тое, што прыйшла, за тое, што шмат што патлумачыла, і думаю, што гэта было карысна для ўсіх, у тым ліку для нашых гледачоў і слухачоў. Дзякуй, Настя. Дзякуй вам.